Самым цяжкім момантам было тое, калі я змірылася з думкай, што, магчыма, мне давядзецца страціць жыццё ў часе знаходжання ў гэтых камерах. Гэтыя думкі да мяне прыйшлі, калі я знаходзілася ў ШИЗА. Я калісьці атрымала адразу 30 дзён запар, і ў мяне абвастрыліся хваробы. Я пакутавала на вельмі моцны крывацёк. Калі его забівалі, гэта было чутно. Бо той час хадзілі на тэлефонныя званкі у памяшканні, якое не так далёк ад карцера. И были чуваць крики, як его забивали. Что касается Шурки, у меня убеждение, что это было долгое издевательство над человеком. И было издевательство именно за белорусскую мову, чтобы он говорил на белорусском. Они наверняка хотели заставить его говорить по-русски, как они обычно это делают. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соусь. У 7 частках мы пройдзем праз все кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрыманні, суткі, следства, хатнія арышты, хіміі, этапы, калоніі, турмы і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя і сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Гэтая частка пра 8 круг пекла, куды свядома кідаюць палітвязняў. Штрафныя ізалятары, перавод у памяшкання камернага тыпу, катаванне за кратамі, свядомае неаказанне медычнай дапамогі і смерці палітвязняў. Архіпеляг Белах, 8 круг пекла, ШИЗА, ПКТ, катаванні і смерці за кратамі. Ці ёсць ускосны загад ці ўказанне ўладаў давесці да смерці палітвязняў за кратамі? Вось што мяркуе прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў «Байпол» Александр Ракіцкі, які служыў пракурорам аддзелу па наглядзе за законнасцю выканання крымінальных пакаранняў з 2003 па 2008 гады. Не думаю, что есть установка убивать политзаключенных, но установка на то, что если вот в ходе применения к ним тех методов, которые сейчас применяет администрация колонии, если кто-то пострадает или умрет, то, то есть это такие допустимые, скажем так, вещи. Это обозначено, думаю, для сотрудников, для администрации. Ці гэта загад? Ці ёсць адпаведны документ, телефонная размова? Это не телефонный разговор, это, скорее всего, либо коллегии, либо какое-то совещание, где давались установки начальникам исправительных учреждений. Александр Вихор, Витольд Ашурак, Дмитрий Дудойц, Миколай Климович, Олесь Пушкин, Алена Амелина, Сергей Щетинка, Андрей Макаревич, Дмитрий Сорокин, Вадим Храсько, Игорь Ледник, Александр Кулініч. Былая палітзняволеная прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Вольга Гарбунова назвала імёны палітвязняў, якія загінулі за кратамі пасля 2020 году. Іхныя гісторыі мы раскажам неўзабаве, а зараз паспрабуем апісаць, пра што праходзіць практычна кожны палітвязень за кратамі. Гэта штрафны ізалятар ці ШИЗА. Менавіта ў выніку працяглай ізаляцыі ў ШИЗА палітзняволеная Марыя Калеснікава трапіла ў рэанімацыю з прабадной язвай. Як выглядае камера ШИЗА, з якой Марыю павезлі ў шпіталь, апісвае былая зняволеная гомельскай калоніі Наталья Херши. Условия ШИЗО. Ты находишься 24 часа в сутки в узком помещении. Ширина камеры 1,5 метра, длина камеры где-то 3 метра. Умывальник и туалет, дырка туалета, да. Ты заходишь туда, ты полностью снимаешь с себя одежду, остаешься в нижнем белье, в трусах. Только тебе дают специальную униформу, но она такая же самая, только сильно изношенная, то есть материал тонкий. Ты можешь иметь при себе 5 вещей. Это мыльница, это футляр от мыльницы, зубная паста, зубная щетка, туалетная бумага, нет, 6 у меня было, и плюс вафельное полотенце кухонное. На ночь тебе не дают ни матраса, ни подушки, ни одеяла.
Прогулок тоже нету. Ты находишься 24 часа в сутки вот в таком узком помещении. Ночью наступает самое страшное время, самое тяжелое время, когда температура опускается. Я вспоминаю, это было у меня начало мая, но было еще такое холодное время. Все заключенные носили еще зимнюю униформу. Окно, оно насквозь в дырках, специально сделанных в таких тонких щелях. За счет того, что камера очень узкая, спрятаться практически негде, происходит тяга воздуха самым настоящим образом из окна. И с таким холодом, конечно, невозможно спать. Ты пробуешь согреться, бегаешь, имитируешь бег на месте, что я и делала. Потом, когда наступает изнеможение, я на 5-й день просто упала, сидя на тумбе. 1,5 метра ширина этой камеры, 2 нары с боков ложатся во время отбоя на табуретки, 2 цементных табуретки. Одна. Заключенные там по одной содержатся в ШИЗО. Здесь можно на тумбу, но опять же, если ты прокинешь голову, так сказать, на колени, им покажется, что ты спишь, они тебя всегда будут напоминать, стучат в дверь, что нельзя там, не спать. Вот на 5-й день я этого не выдержала, я просто опустила голову на колени и ничего не помню. Я упала, головой побилась о висящую нару, потому что они все окантованы железным уголком, и у меня повреждена была кожа головы. Сразу это было замечено, вызвана медсестра или кто там, мне сразу обработали рану и сразу завели назад в камеру. Когда я заявила о том, что у меня начались проблемы со здоровьем, у меня болят суставы, мне было сказано, что я получу медицинскую помощь только после того, как я закончу отбывать срок моего наказания в ШИЗО. Працяглыя тэрміны ізаляцыі палітвязняў у ШИЗА праваабаронцы называюць катаваннямі. Наталя Сасункевіч з праваабарончага цэнтру «Вясна». Працяглае знаходжанне ў СІЗА і КПТ мы, праваабаронцы, трактуем як жорстка, бесчалавечае абыходжанне, і шмат у якіх выпадках гэта проста катаванне. Тое, што палітвязні распавядаюць пра знаходжанне ў ШИЗА, як яны тады трапляюць, што на роўным пустым месцы можа быць спагнанне, і ты атрымліваеш 10 сутак у ШИЗА, потым яшчэ 10 і яшчэ 10, і так за пару можа быць месяц, 2-3. Гэта ўсё, канешне, бесчалавечае абыходжанне і катаванне. Бо палітвязні распавядаюць, што падчас знаходжання ў ШИЗА у іх забіраюць тэрмабялізну, каб было яшчэ больш халодна, неўтульна, некамфортна, што там агулам няма бялізны, каб спаць, толькі матрас, што там нельга сядзець і ляжаць удзень, толькі ўначы, што ў ШИЗА ці вельмі горача, ці вельмі халодна, у залежнасці ад сезону году, і няма ніякай камунікацыі з іншымі людзьмі. Фактычна ты знаходзішся ў адзіночнай камеры. І такое знаходжанне падчас доўгага часу, гэта, канешне, адна з формаў катавання. Гэта адзін з самых страшных кампанентаў змяшчэння ў ШИЗА, на маю думку. На жаль, адміністрацыі розных калоній вельмі актыўна выкарыстоўваюць гэты інструмент ШИЗА супраць палітвязняў. І гэта, я б сказала, такі незаконны інструмент. І складана супрацьстаяць незаконнаму інструменту законнымі метадамі. І падчас знаходжання ў ШИЗА важна проста як мага больш намаганняў прыкладаць для свайго здароўя, каб захаваць фізічнае і псіхалагічнае здароўе, каб вытрымаць гэта. Былы палітвязень Олег Груздзіловіч сведчыць пра наладжаную ў калоніях сістэму, калі палітвязняў з надуманых прычынаў адпраўляюць у ШИЗА, а пасля пераводзяць на больш жорсткі рэжым. У калоніях дзейнічае свая адпрацаваная сістэма па далейшай ізаляцыі асуджанага, які чымся не даспадобаецца, на яго ёсць пэўны загад. Вось асабліва, што тычыцца палітычных, то это менавіта такія людзі. Паводле інструкцыі, в прынцыпе, калі чалавек пэўную колькасць разоў за нейкія парушэнні адбыў ШИЗА, то яго можна замяшчаць у ПКТ. ПКТ – это памяшканне камернага тыпу, таму што ён нібыта не стаў на шлях выпраўлення.
Што робяць адміністрацыя і ахоўнікі? Калі я з'явіўся ў калоніі, спачатку, як любы вязень праходзіш карантын, то мяне адразу сябры па карантыну папярэдзілі, што палітычным абавязкова на першых днях дадуць шыза, каб профілактычна цябе запалохаць. І неважна, будзеш ты выконваць все правілы ці нешта парушаць, неважна. Так оно адбылося, літаральна на 4-й дзень на мяне быў складзены протакол з зусім нейкай фармальнай прычыны, што да, там нібыта памылку зрабіў у спісе сваіх рэчаў. Меня адправілі на так званы суд, на камісію, і там ужо далі мне шыза. Прычым начальнік калоніі адразу папярэдзіў, што рыхтуйце яго да 411 артыкулу. То бок это означает, что давайте мне специально навешивайте на меня порушение. Что такое 411 артикул? И что такое ПКТ? То есть вот ты отрымливаешь некалькі шиза, и потом тебя уже признают не ставшим на шлях выправления. И далее тебе могут дать ПКТ, то есть помешкание камерного типа, где фактически изоляция такая постоянная. На полгода, вот это робіцца вельмі часта зараз з палітычнымі. А калі і гэта не дапаможа, на іх думку, ці чалавек не саступае, не падпісвае нейкія паперы, прызнанне віны і ўсё, то адпраўляюць потом на суд і даюць по 411 артыкулу яшчэ адзін тэрмін. Могуць год, а могуць і больш даць. Ці могуць адправіць укрытую турму, як таксама зробяць часта з палітычнымі. Ну і еще такая вельмі важная для вязня рэч, што падчас этого знаходжання ў ШИЗа, где формально могут тебе зноў повесить какое-то порушение, тебя могут позбавить доўгатэрміновага спаткання, великой перадачи от сваякоў. А гэта вельмі важные рэчы для выжывання, для фізічнага выжывання человека ў зняволенні. Што можна звонку зрабіць для палітвязня, які знаходзіцца ў ШИЗа ці ПКТ? Парады праваабаронцы вясны Наталлі Сацункевіч. Гэта залежыць ад таго, у якой калоніі знаходзіцца чалавек і якія ў яго склаліся адносіны з адміністрацыяй. Часам званкі ці звароты ад родных у адміністрацыю ці ў дэпартамент выканання пакаранняў могуць нешта вырашыць. Часам бывае, што скаргі ад родных неяк улагоджваюць сітуацыю. А бывае так, што наадварот, чым больш людзі званяць і скардзяцца, тым горш пачынаюць ставіцца да палітвязня. Галоўная праблема, на мою думку, у тым, што мы ніяк не можам ад вязня атрымаць даставерную інфармацыю, што з імі адбываецца, як на іх уплываюць нашы дзеянні звонку. Бо ён ці яна знаходзіцца пад кантролем адміністрацыі, і амаль што ніякае слова не можа быць успрынята як 100% праўда. Часам можна хоць нешта даведацца, канешне, на доўгатэрміновым спатканні, але яны зараз сталі вялікай рэдкасцю да палітвязняў. Варта проста як мага больш падтрымліваць чалавека. Перапіска з роднымі ў калоніі ў прынцыпе працуе адрозна ад перапіскі з незнаёмымі людзьмі, але хаця б спрабаваць падтрымаць лістамі. Зараз мы ведаем, што ліст ідзе поштай 2 дні і яшчэ 2 тыдні ляжыць у цэнзара, але лепш атрымаць ліст ад сваёй сям'і праз 2 тыдні, чым ніколі. На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы вясны зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычна зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вами Ганна Соус. Мы раскажам, як пабудаваны архіпеляг Белах знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасці вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпеляг Белах з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя. Самае страшнае і, напэўна, непазбежнае ў турме – захварэць. Могуць абвастрыцца старыя хранічныя хваробы ці з'явіцца новыя, як наступства умоваў утрымання і працяглага стрэсу. Былы турэмны лекар Васіль Завадскі. За кратами
маюць месца тыя ж хваробы, што і на волі ў людзей. Хаця, канешне, асаблівасці ёсць. Што за кратамі часцей праяўляецца, то гэта, напэўна, усім вядомыя сухоты. Месцы пазбаўлення волі з'яўляюцца такім больш рызыкоўным месцам для развіцця такой хваробы, ну, як, зрэшты, і іншых інфекцыйных хваробаў. Можна сабе ўявіць, калі проста вострае рэспіраторнае захворванне, той жа ковід трапляе ў месцы, дзе разам знаходзіцца столькі людзей, то, канешне, гэта вельмі спрыяльныя ўмовы для распаўсюджвання гэтай хваробы, як і іншых інфекцыйных хваробаў. За гісторыю маю, калі я працаваў, былі ўспышкі і пранцу, сіфілісу, і іншых венерычных захворванняў, але для асобнай катэгорыі вязню ўсё ж такі яны характэрныя. Спецыфічны аспект, я б сказаў, гэта такія стрэсавыя хваробы. І якраз, калі мы будзем казаць пра палітвязняў, я думаю, што вот якраз да іх гэта мае дачыненне ў першую чаргу, бо гэта людзі, якія не злачынцы па сваёй сутнасці, для якіх патрапленне такія умовы – гэта вельмі вялікі стрэс. Бо калі чалавек сапраўды здзейсніў злачынства, ён успрымае ўсё ж такі гэта па-іншаму. Суд, там умовы зняволення, ён успрымае па-іншаму. Чалавек адчувае, што гэта ў нечым справядлівае пакаранне, то і іншая рэакцыя арганізму. А вось для палітвязняў гэта магутны стрэс, а стрэс ужо гэта ёсць магутны удар па імунітэце чалавека, і з-за гэтага могуць абастрацца хранічныя хваробы, могуць з'яўляцца іншыя, можа з'явіцца такая вось, як мы кажам пра прабадную язву Марыі Калеснікавай, напрыклад, якая якраз мае найчасцей стрэсагенны такі характар. У лістападзе 2021 году ў магілёўскай турме у 47-гадовага палітвязня Дмітрыя Сончыка здарыўся інфаркт, а пасля інсульт. Каля месяца ён прабыў у гарадской лякарні, прышпілены кайданкамі да ложку, пад назіраннямі канваіраў і відэакамеры. А потым яго вярнулі ў турму, дзе яго даглядалі сукамернікі. Былы палітвязень Валянцін Лабачоў быў разам з Дмітрыем у камеры, калі ў яго здарыўся інфаркт. Я был в могилевской турме, у камеру привели Дмитрия Михайловича Сончика, и он был осуджен так само по экстремистским артикулам. Ночью неяк ему стало дрэнна, его забрали, и после ничего не ведали про его там 10 месяцев. Праз месяц в нашу камеру приходит администрация, и вось кажет, что вось его привезли, у него там был инсульт, инфаркт. Жадана, каб хтосьці з ім сядзеў, хто яго ведае, можа там штосьці яму там дапамаглі узгадаць, таму што ён крыху там згубіў памяць. І вось я вызваўся яму дапамагаць. Нас перавялі там у камеру з рамонтам 6-мясцовую. Ён хадзіў аб стенку, апіраўся, таму што ён не мог там добра весці. Прыходзілася нават там і памперсы яму мяняць. Ён практычна стаў інвалідам. Ён знаходзіўся яшчэ пад апеляцыйнай скаргай, яму апеляцыйная скарга нічога не змяніла, нягледзячы на тое, што ён ужо інвалід. Валянцін Лабачоў мяркуе, што ў Сончыка здароўе істотна пагоршылася праз тое, што яго моцна білі пры затрыманні, і таму, што Сончык надта перажываў за кратамі. Пра яшчэ адну праблему са здароўем, абумоўленую няволей, расказвае былая палітзняволеная Наталья Херши. Когда я была в медицинской части, я встречала там женщину, которая практически почти ослепла. И она говорила, что из-за администрации колонии, которая не соблюдала какие-то сроки, ей не было сделана вовремя операция на глаза, и человек практически не видит. Я была свидетелем даже, как женщина, работающая на фабрике, цех полон работниц, то есть заключенные шьют униформу, и одновременно работает строительная бригада, они красят стены масляной краской. Я, конечно, возмутилась, на что инженер по охране труда сказала, что, ну, конечно, это и не годится, но я ничего не могу сделать. Вот должен произведен быть ремонт. И вот я вижу, как эта женщина, ей стало плохо. Она просто потеряла сознание, упала где-то между машинками, там узкий проход. Ее вывели на улицу потом, когда она очнулась, посадили на скамейку, и через 30 минут снова привели, посадили на рабочее место. Опять же, в это же запах краски. И она сидела, она ничего не могла делать. И тут она встает и снова второй раз падает. Потом приехала скорая помощь, и я потом эту женщину не видела. Но позже, спустя недели 2-3, я ее увидела на костылях. Она уже была инвалидом. Я не знаю, что у нее было. Скорее всего, наверное, инсульт.
А мы вяртаемся да размовы з Васілём Завадскім, які зведаў турэмную медыцыну з абодвух бакоў. 25 гадоў Завадскі працаваў у пенітэнцыярнай сістэме. Кіраваў рэспубліканскім агульнасаматычным турэмным шпіталём у 1997-98 гадах. Быў кіраўніком медычнай службы дэпартаменту выканання пакаранняў МУС з 1998 да 2010 году. Потым былі 9 месяцаў у СІЗА КДБ і прысуд 2,5 гады турэмнага зняволення з абвінавачваннем у перавышэнні паўнамоцтваў. Я заканчивал, я атрымаў спецыялізацыю псіхіатра. Мне на размеркаванне сказалі, што псіхіатрыя можа быць толькі ў МУС. Ну, МУС дык МУС. Я нават не разумеў, што буду працаваць у калоніі. Я чуў нешта, што ёсць такая калонія. Ну, трапіў, працаваў, вось так атрымалася. А што датычыць да псіхіатрыі, то, конечно, там шмат цікавых людзей, ёсць над чым папрацаваць, і гэта сапраўды там можна развівацца. Да гэта маў дадаць, што вот у мой час я працаваў, я быў кіраўніком медыцынскай службы. Мы імкнуліся ўзаемадзейнічаць з нашымі калегамі і ўзаемадзейнічалі з нашымі калегамі ў грамадзянскай медыцыне. Шэраг нашых супрацоўнікаў пісалі дысертацыі, займаліся навукай, абаранілі. Было у нас некалькі кандыдатаў медыцынскіх навук працавала. Мы выпускалі свой часопіс «Пенітэнцыярная медыцына», называўся. Васіль Завадскі згадвае сваіх былых калегаў, якія працавалі ў ранейшыя часы ў пенітэнцыярнай медыцыне. Людзі, якія працавалі ў пенітэнцыярнай медыцыне, асабліва што датычыць лекараў, людзей з вышэйшай адукацыяй, гэта, як правіла, былі такія шчырыя людзі. Шмат педыятраў затрымліваліся, працавалі. Здавалася б, дзіўна, асаблівыя спецыяльнасці. Дзеткі, быць педыятрам, трэба быць і хірургам, і неўролагам, усё ведаць, і тым больш яшчэ з дзіцём працаваць, які не заўсёды можа распавесці, што ў яго там, якія праблемы. Шмат фтызіатраў, таксама такія людзі асаблівыя, бо пацыенты фтызіатрычныя, яны што на волі, што ў месцах пазбаўлення волі, яны таксама маюць свае асаблівасці, і фтызіатры такія, больш лекары такія, ад душы працуюць. Я вось, напрыклад, як прыйшоў на Ласады, там расказвалі легенду пра майго папярэдніцу на пасадзе начальніка медыцынскай часці. Тамара Васильевна Парфёнова такая працавала. Самі зняволеныя расказвалі, як яна ночы прыбегала, калі трэба было там тэрмінова выклікалі. Там дзяжурства на даму у нас былі. Як яна прыбегала ноччу, нават там на нашу рубашку паліто накінуўшы, і зняволены гэта бачаць. Нельга адной фарбай казаць, што ўсе там дрэнныя. Паводле былога турэмнага лекара Васіля Завадскага, турэмныя медыкі збольшага не могуць уплываць на рашэнне адміністрацыі. Завадскі лічыць, што медычная служба ў пенітэнцыярнай сістэме павінна належаць да цывільнай сістэмы аховы здароўя, і медыкі не павінны падпарадкоўвацца Міністэрству ўнутраных справаў, як цяпер. Катаванні за кратамі маюць розныя формы. Гэта не толькі неаказанне медычнай дапамогі, нечалавечыя ўмовы зняволення, поўная ізаляцыя, а таксама і пабіццё палітвязняў супрацоўнікамі, а магчыма і крымінальнікамі на загад адміністрацыі. Што, паводле крыніцаў былога палітвязня Александра Кабанова, магло адбыцца з Віктарам Бабарыкам, былым прэтэндэнтам на кандыдата ў прэзідэнты у Новополоцкой колонии. Среди заключенных надо понимать, что там много есть людей неадекватных. Реально неадекватных, которым, в принципе, место где-то в лечебнице. Эти люди зачастую, именно они и используются для каких-то провокаций, для каких-то там... Как это было с Бабарыкой, я точно не знаю. Достаточно посадить на какой-то период в камеру с 1, 2, 3 такими людьми, агрессивными, невменяемыми, и может возникнуть конфликт. Как раз задача администрации колонии, непосредственно оперативного отдела, сделать так, чтобы избежать всех этих моментов. Но они знают, у них есть психологический портрет заключенного. Я думаю, что с Бабарыкой произошел именно такой случай. Дело в том, что там команду этим заключенным давать не надо. Надо просто знать, кто он есть. У меня было 2 таких случая, когда ко мне садили таких людей. И я с ними сидел достаточно длительный срок, но обошлось без этих провокаций. А в случае с Бабарыкой, вернее, все, что нашли людей. Опять же, это мои мысли, которых могли поместить в ШИЗО в одну камеру. Это один из методов давления вообще на человека, когда ты сидишь месяц, допустим, 2 месяца с дураком, ты с ним не разговариваешь, ты с ним не общаешься вообще, и ты не знаешь в любой момент, что может произойти, что у него там в голове стрельнет, как он на что может отреагировать. Невядомая дакладная колькасць палітвязняў, якія загінулі за кратамі, ці іх смерць стала наступствам зняволення. Праваабаронцы называюць 11 загінулых пасля 2020 году ў месцах пазбаўлення волі.
Александр Вихор, Вітольд Ашурак, Зміцер Дудоец, Алена Амеліна, Сергей Шчацінка, Мікалай Клімович, Алесь Пушкін, Зміцер Сарокін, Вадим Храсько, Ігор Леднік, Александр Кулініч. Александр Вихор загінуў у Гомлі пасля пабіцця ў міліцыі. 25гадовага Александра Вихора сілавікі затрымалі вечарам 9 жніўня 2020 году. 12 жніўня міліцыя паведаміла родным, што Александр памёр у рэанімацыі. Следчы камітэт адмовіў у завядзенні крымінальнай справы. Як сцвярджаюць родныя і сведкі затрымання, Александру было блага. Ад моманту затрымання ён прасіў аб дапамозе, а ў адказ атрымліваў ад сілавікоў шматлікія ўдары. Вітольд Ашурак, актывіст партыі БНФ з Бярозаўкі. У студзені 2021 году яго асудзілі на 5 гадоў калоніі паводле абвінавачання ў арганізацыі пратэстаў і гвалце над міліцыянтам. 21 траўня 2021 году Вітольд Ашурак памёр у шклоўскай калоніі. Афіцыйная прычына – спыненне сэрца. Яму было 50 гадоў. Аднак, калі сваякі атрымалі цела на пахаванне, дык выявілі, што яно знявечана. Былы палітвязень Віктор Пархімчык трапіў у калонію праз 3 месяцы пасля смерці Ашурка. Я чуў пра яго раны, што наогул невядома адкуль, які можа быць характар вось такіх вось рваных ран. Розныя меркаванні, можа быць, ці то сабакі яго пагрызлі, але там няма сабак. Ці то, можа, гэта нейкая ось арматура, ці нешта такое, ну, там жорстка было там. Што магу яшчэ пра Ашурка сказаць? Ён быў прынцыповым, і такія людзі апасныя для гэтага рэжыма. Абставіны гібелі Вітольда Ашурка каментуе былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Калі казаць пра той выпадак з Вітольдам Ашуркам, для мяне тое, што я бачыў відэа, я раблю такі вывод, што медык там неправильную тактику абраў, это так мякка кажучы. Конечно, калі чалавек страціў прытомнасць, і гэта ведаеш, это там паказвае, што яму нейкую павязку накладае. Страціў прытомнасць чалавек, яго абавязкова трэба стацыянар класці, разбірацца, што там здарылася, чаму ён страціў прытомнасць. А тое, што яго пакідаюць у камеры ШЗ, гэта неправільная тактика, і мы вось, на жаль, ведаем, такіх трагічных наступстваў яна прывяла. Мікалай Клімович. У траўні 2023 году ў віцебскай калоніі нумар 3 памёр блогер і палітзняволены з Пінску Мікалай Клімович. Яму быў 61 год. У яго была інваліднасць у сувязі з хваробай сэрца. Ён перанёс інсульт і складаную аперацыю на сэрцы. У лютым 2023 году пінскі суддзя Андрэй Бычыла вырашыў, што Клімович вінаваты ў абразе Лукашэнкі і пакараў яго годам зняволення за смайлік у аднаклясніках пад карыкатурай на Лукашэнку. За кратамі Клімович вытрымаў некалькі месяцаў. Ці можна было выратаваць палітвязня? Разважае былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Вядома, гэта інструкцыя, пастанова аб магчымасці вызвалення па стане здароўя. І яна тут не працуе. Бо суд ведаў, што яго група інваліднасці, суд яго прагаварыў, і весці размову пра магчымасць вызвалення можна, на жаль, толькі ў тым выпадку, калі стан здароўя настолькі пагаршаецца, што відавочная адмоўная дынаміка, ну і тады можна нешта казаць пра прадстаўленне на эту спецыяльную медыцынскую камісію, якая будзе абследаваць, але гэта патрабуе і часу, і іншых высілкаў, і абследаванняў дадатковых. Это немагчыма зрабіць за дні, тыдні, нават это патрабуе месяцаў, і нават в самых лепшых акалічнасцях, я бачу, адносіны да Клімовіча, гэта не спрацавала. Мы можам зараз сказаць, што лепш бы, каб ён там у стацыянары медчасці быў, ці ў яго гарадскую бальніцу паклалі. Ну, але тут пытанне ўвогуле да сітуацыі ў дзяржаве. І нават калі абстрагавацца, падысці фармальна, нават уявіць сабе, што здзейснюем там нешта, нейкае, я не ведаю, за што там, што як бы ён зневажыў там некае, ці ж гэта нагода, каб чалавека пазбаўляць волі, тым больш з такім здароўем. Тое, што ў нас в краіне адбываецца, ўсё ў адным такім злілося ўсё, і так вот яскрава паказвае, як гэта трагічна завяршылася. Алесь Пушкін. 11 ліпеня 2023 году не стала мастака палітвязня Алеся Пушкіна. Яму было 57 гадоў. Пушкіна асудзілі на 5 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Пакаранне Пушкін адбываў у Івацэвіцкай калоніі ў лістападзе 2022 году. Яго перавялі ў горадзенскую турму нумар 1 на строгі рэжым.
11 ліпеня ён памёр у рэанімацыі горадзенскай лякарні пры нявысветленых абставінах. Пушкін пісаў у апошніх лістах, што за кароткі час схуднеў на 20 кілаграмаў. Паводле крыніцаў «Свабоды» Пушкіна даставілі ў шпіталь непрытомнага, яму рабілі аперацыю, падчас якой сэрца мастака спынілася. Смерць палітвязня каментуе былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Для мяне, напрыклад, сітуацыя з Алесем Пушкіним выглядае, што там памылка была ў дыягназе. Заходжу з той інфармацыі, якую я маю, якую усе маем, што яму там давалі бязбольваючы, то бок, лічылі, можа, нейкі радыкуліт ці што, мяркуючы па ўсім, неправільна быў паставлены дыягназ. Гэта зусім не апраўдвае памылка лекара, на, можа, крымінальную адказнасць за сабой цягнуць. Але гэта так здараецца, на жаль. Вадзім Храсько. Палітвязень Вадзім Храсько памёр у ноч на 9 студзеня 2024 году ад запалення лёгкіх. Яго даставілі з калоніі Віцьба ў шпіталь запозна, уратаваць жыццё лекарам не ўдалося. Вадзіму было 50 гадоў. У жніўні 2023 году суддзя Сергей Хрыпач прызначыў яму 3 гады зняволення за некалькі данатаў, нягледзячы на тое, што мужчына меў сур'ёзнае захворванне. Былы турэмны лекар Васіль Завадскі пра смерць палітвязня за кратамі. Адна з асноўных праблемаў пенітэнцыярнай медыцыны, і што раней было, і зараз. Цяжкае развіццё хваробы, ускладненні нейкія, яны не могуць лікавацца ў медыцынскіх часцях устаноў, бо проста няма для гэтага там ні спецыялістаў, ні абсталявання, ні лекаў. І мы бачым ужо не першы такі выпадак. Я не могу, конечно, сцвярджаць, яшчэ раз паўтару, інфармацыі мала, але высокая верагоднасць таго, што не своечасова быў чалавек дастаўлены на лячэнне ў грамадзянскі шпіталь. Ігар Леднік. 20 лютага 2024 году ў Менскай раённай лякарні памёр былы сябра беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада», грамадскі актывіст і журналіст Ігар Леднік. 63-гадовага палітвязня даставілі туды з бабруйскай калоніі, дзе ён адбываў пакаранне. Медыкі спрабавалі яго рэанімаваць, але беспаспяхова. Ігар Леднік меў другую групу інваліднасці праз хваробу сэрца, а таксама іншыя хранічныя захворванні. У зняволенні стан яго здароўя істотна пагоршыўся. Яму была зробленая аперацыя на страўнікава-кішэчным тракце. Ігара Ледніка затрымалі 12 красавіка 2022 году. 6 верасня суддзя Тацяна Шоціка судзіла яго на 3 гады зняволення за нібыта паклёп на Лукашэнку, публікацыю ў партыйным часопісе БСДГ «Пазіцыя». Пра Ігара Ледніка згадвае былы палітвязень Алексей Галоўкін, які быў разам з ім у бабруйскай калоніі. Мы познакомились с Игорем весной 23 года в санчасти. Он там уже находился в очень плохом состоянии. То есть, если психологически он чувствовал себя очень хорошо, был таким доброжелательным, улыбчивым, общительным человеком, то физически чувствовал себя он очень плохо. Очень медленно ходил, одышка, говорил, что сердце очень сильно беспокоит, плохо работает. Еще ему за несколько месяцев до этого, если не ошибаюсь, сделали операцию на кишечнике и выводили часть кишечника наружу через брюшную полость. Ему таблетки какие-то давали, но другое дело, что человек должен постоянно находиться на контроле у кардиолога, все-таки в сердце. Кардиолог может приехать раз в 2 месяца, а ходить надо вообще там, каждую неделю. Постоянно контролировать, конечно, состояние здоровья. Он говорил, что оно у него ухудшается, и если до конца его срока его здоровьем не займутся реально, а для этого нужно было и в больницу вывозить, и контролировать все показатели жизненно важные. Так вот, если к нему не появится какого-то добросердечного отношения в этом плане, сострадательного, то до конца срока он не доживет. Как, собственно, и получилось. Александр Кулініч 9 красавіка 2024 году памёр у берасцейскім СІЗА. Яго абвінавачвалі паводле артыкулу 368 крымінальнага кодексу за абразу Александра Лукашэнкі. Александра Кулініча затрымалі 29 лютага ў Берасці, з таго часу ён знаходзіўся ў зняволенні. Суд над ім быў запланаваны на 16 красавіка. У выснове аб смерці пазначана, што Кулініч памёр ад ішэмічнай хваробы сэрца. 11 красавіка яму споўнілася б 52 гады. Дзмітры Дудойц. У студзені 2022 году жыццё самагубствам скончыў палітвязень са Смаргоняў 43-гадовы Дзмітры Дудойц. Яго асудзілі на 2 гады хіміі за каментар на начальніка ганцавіцкага РАУ Віталя Куляшова. Палітвязень адбываў тэрмін у Магілёве, на хімію правёў 1 тыдзень.
Следчы камітэт паведаміў, што Дзмітрый скончыў жыццё самагубствам, калі вяртаўся з паліклінікі без суправаджэння. Яшчэ 3 смерці, як заяўляюць праваабаронцы, звязаныя з нечалавечымі ўмовамі ўтрымання ў ізалятарах. У 2021 годзе ад наступстваў COVID-19, на які вязні захварэлі ў зняволенні, памерлі мянчанка 53гадовая Алена Амеліна і 57гадовы жыхар Асіповічаў Сергей Шчацінка. Абое адбывалі пакаранне паводле палітычных артыкулаў. У чэрвені 2023 года ў цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна памёр затрыманы 56гадовы Андрэй Макарэвіч. Яго затрымалі за дробны крадзеж, але адправілі ў камеру да палітычных, бо знайшлі ў тэлефоне падабайкі пад матэрыяламі незалежных медыя. Макарэвіча была астма, яму патрэбен быў інгалятар, але атрымліваў ён яго не заўсёды. Памёр ад прыступу ў перапоўненай камеры, не атрымаўшы своечасовай медычнай дапамогі. Прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету, былая палітзняволеная Вольга Гарбунова, кажа, што прынамсі 200 палітвязням тэрмінова патрэбная медычная дапамога. Калі мы гаворым пра так званы гуманітарны спіс палітвязняў, якім экстрана патрэбна меддапамога, мы разумеем, што ўсё гэта штучнае дзяленне. Насамрэч, ва ўсіх здароўе паехала, ва ўсіх вялікія праблемы. Сярод усяго пераліку палітвязняў ёсць велізарная колькасць людзей з уразлівых сацыяльных груп. Гэта і людзі пажылога ўзросту, і людзі з інваліднасцю, людзі з цяжкімі фізычнымі хваробамі і ментальнымі дыягназамі. Намі выяўлена ўжо болей за 200 чалавек, якім экстрана патрэбна медычная дапамога. Гэта людзі, якія трапілі ў месцы несвабоды, і пры гэтым у іх былі цяжкія дыягназы. 4-я стадыя анкахваробы, растучая пухліна галаўнога мозгу, тэрмінова неабходныя аперацыі, у тым ліку па трансплантацыі органаў. Гэта рэальныя прыклады рэальных палітвязняў, якія цяпер знаходзяцца ў лапах рэжыма. Важна разумець, што практычна ўсе палітвязні прайшлі досвед катаванняў і гвалту, нечалавечых умовах утрымання ў турмах, СІЗА. У нас насамрэч няма ніякіх дадзеных, у якім стане яны цяпер знаходзяцца, які іх стан здароўя. Медычныя прэпараты немагчыма перадаць у СІЗА, пачынаючы з красавіка. У калонію практычна не прабіцца з лекамі. Гэта ўсё, безумоўна, павышае рызыку для палітзняволеных. Няшмат вядома пра выпадкі, калі палітвязням дапамагаюць за кратамі. Прычына зразумелая, публічнасць можа пашкодзіць тым, хто ставіцца да палітвязняў па-людску. Працягвае былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Я па сваім опыце ведаю, што даволі шмат лекараў, дактароў у месцах пазбаўлення волі з душой ставяцца да пацыентаў, перажываюць за іх. Я такіх ведаў, і я ўпэўнены, што такія зараз працуюць. І не толькі, дарэчы, пра лекараў, але і пра іншых супрацоўнікаў. Вось да нас даходзіць такая інфармацыя, што людзі там і імкнуцца дапамагаць, і дапамагаюць. Але, канешне, пра гэта казаць не выпадае зараз. Ні пра лекараў, на жаль, ні пра іншых супрацоўнікаў, таму што у сённяшняй сітуацыі гэта можа ім нашкодзіць, што гэтыя людзі, калі стане вядома, не будуць ужо больш працаваць, і тады яшчэ менш будзе магчымасцяў дапамагаць людзям. Я ўпэўнены, што шмат такія медыцынскія работнікі, не толькі лекары, сярэдні медыцынскі персанал, яны імкнуцца зрабіць усё, што ад іх залежыць нават у тых складаных умовах. Вольга Гарбунова кажа, што ёй вядомыя выпадкі завядзення крымінальных справаў на супрацоўнікаў пенітэнцыярнай сістэмы, якія дапамагалі палітвязням. Але ўлады максімальна хаваюць гэтую інфармацыю, кажа былая палітзняволеная. Працягвае прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў «Байпол» Александр Ракіцкі, які служыў пракурорам аддзелу па наглядзе за законнасцю выканання крымінальных пакаранняў. Исходя из своего жизненного опыта, скажем, моральных уродов, садистов, они в меньшинстве, но они, скажем так, более на виду и более определяют условия, быт, содержания осужденных. Но большая часть, наверное, все-таки, мне так думается, хотя бы половина более или менее адекватно и более-менее по-человечески должны относиться. Александр Ракіцкі быў знаёмы з многімі кіраўнікамі пенітэнцыярных установаў. Паводле яго ў сістэме даслужваюць самае большае да 50 гадоў. Гэта гранічная выслуга ў сістэме МУС. Пасля 50 гадоў можна служыць толькі са згодай Лукашэнкі. Паводле Ракіцкага, пасля 2020 году звальненні закранулі всю сістэму МУС, пракуратуры, дзяржаўных установаў.
и увольняли, и сами уходили. То есть нет широкой глазки этому, и мало кто об этом заявляет, но такие случаи, я уверен, это практически на 100%, что это в любой системе, в любой, скажем, сфере государственной службы, в любой деятельности МВД знаю примеры непосредственно. Ну, конкретно по пенитенциарной системе таких примеров лично я не знаю, но уверен, что они будут. Нобелевская лаўрэатка Святлана Алексеевич перакананая, што сярод турэмнікаў ёсць сумленныя людзі. Я хочу верить, что такие люди есть, и я даже не сомневаюсь, что такие люди есть, потому что еще недавно мы жили среди хороших людей. И что, мы сейчас оказались все среди плохих людей? Но не может это быть. Просто, наверное, такое время, что не все же такие готовы к явному сопротивлению. Может, есть же тихое сопротивление. Они избрали этот способ борьбы, потому что они хотят жить дома. Я уверена, что есть люди, которые на стороне добра, но они это делают невидимо. Есть такой невидимый фронт. Калі прайшоўшы праз шматлікія выпрабаванні, катаванні, хваробы, прыніжэнні, цяжкую працу, ізаляцыю, палітвязень выходзіць на свабоду, адбыўшы ўвесь тэрмін, гэта зусім не азначае, што ён стаў свабодным чалавекам. Пра 9 круг пекла ў апошняй частцы падкасту «Радыё Свабода. Архіпелях Белах». З вами была Ганна Соусь.